Сёння мы расскажем про мегапраекты Лукашэнкі, якія аказаліся пшыкам. Не годится. Што, а гучныя ідэі ён любіць. Нарады, паездкі, загады, крыкі, аўрал, крэдыты, тэрміны. Вось як тут, з планамі пабудаваць у Расіі беларускі порт. Вместе поедем весной, может, в июне месяце, посмотрим, как там идет строительство. В течение 2 лет у нас там будут порты. Гэта быў сакавік 22-го года. Сваё абяцанне Лукашенко стрымаў. Не пра будаўніцтва порта, вядома ж, а пра паездку, каб проста паглядзець. Чэрвень 22-го. Наталья Эйсмонт хвалится ў тэлеграме свайго босса. Лукашенко на катере осматривает строительство белорусского порта. Вядома ж, гэта танны фейк. Ніякага будаўніцтва там і блізка не было. Гэта гатовы расійскі порт. Беларускім там і не пахла. І ўжо не запахне. Праз год улады аб'явілі, што пакуль не будуць будаваць у Расіі свой порт. Ну ты глянь, як у ваду глядзелі. Бо цяпер гэтыя порты гараць у выніку налётаў украінскіх дронаў. У 23-м годзе тагачасны прэм'ер Беларусі Галоўченка ездзіў у Мурманск. Там збіраліся будаваць беларускі тэрмінал у мясцовым порце. Галоўченка сустрэўся з мурманскім губернатором и осмотрел участки западного берега Кольского залива для строительства портового терминала. Мінула 3 гады. Няма не толькі тэрмінала, але і Галоўченкі ў якасці прэм'ера. Нязменным застаецца абмеркаванне будаўніцтва гэтага ж праекта. Той жа самы мурманскі губернатор сёлета ў сакавіку ізноў абмяркоўваў будаўніцтва тэрмінала с Лукашенком. Договорились о том, что с коллегами на уровне правительства еще раз очень внимательно посчитаем все возможные модели. То бок, ізноў дамовіліся дамаўляцца далей. А тым часам у Мурманску ціш да гладзь. І такіх праектаў у Лукашэнкі мора. Возьмем мадэрнізацыю дрэваапрацоўчай галіны. За яе ўзяліся так, што трэскі ляцелі. Хорошие дровишки. У 2007 годзе з падачы Лукашэнкі пачалася падтрымка прадпрыемстваў, якія займаюцца дрэваапрацоўкай. 9 з іх выдзелілі крэдыты на суму $1 мільярд. Грошы пайшлі на закупку новага сучаснага абсталявання, рамонт і на пагашэнне ранейшых запазычанасцяў. Гэта быў адказ беларускай мадэлі на крызісныя з'явы ў эканоміцы. Маўляў, без усялякіх рынкавых рэформаў мы ўсім пакажам, як трэба працаваць. Александр Лукашенко подчеркнул, что видит большие перспективы по развитию деревообработки в стране. Благо своего сырья в Беларуси хватает. Былі прынятыя якія толькі магчыма надзвычайныя меры, прызначаныя самыя лепшыя кадры. Грошы атрымалі колькі хацелі. У суме выйшла больш за $4 мільярды. Только идиот может не заниматься тем производством, для которого в стране есть сырье. Пайшлі нават на вяртанне прыгоннага права. Так многія называлі дэкрэт Лукашэнкі, які забараніў звальняцца работнікам дрэваапрацоўчай галіны да завяршэння мадэрнізацыі. Работник не может уволиться с этого предприятия без разрешения и согласования руководителя предприятия. За рэалізацыю гэтага праекту ў дрэваапрацоўцы Лукашенко ўзяўся тады асабіста. Ён кіраваў у ручным рэжыме. Ездзіў па прадпрыемствах, цікавіўся драбязой, здымаў дырэктараў і іншых больш высокіх начальнікаў, аддаваў пад суд, тэрмін завяршэння шмат разоў пераносілі. І нарэшце 8 лістапада 2012 года Лукашенко вынес прысуд свайму стварэнню. Страты ад усёй галіны дрэваапрацоўкі, вытворчасці паперы і паліграфіі за 2018 год склалі 216 мільёнаў рублёў. Тады так паведамляў Белстат. З 2017 году гэты паказчык вырас у 18 разоў. У 2021 годзе ўрад Беларусі вырашыў узяць на сябе працэнты па крэдытах 8 дрэваапрацоўчых прадпрыемстваў. Нагадаю, спачатку іх было 9. А ў сакавіку 2022 года яшчэ і Еўразвяз увёў санкцыі ў адносінах да беларускай драўніны і вырабаў з яе. Прычына – саўдзел Лукашэнкі ў нападзе на Украіну. Ну что тут скажешь? Кошки отдыхают. Беларусь як ключавая краіна шаўковага шляху Китая – гэта чарговы мегаламанскі праект Лукашэнкі, з якім ён насіўся як з пісанай торбай. Сутнасць кітайскага мегапраекта «Адзін пояс, адзін шлях» у транспартным калідоры паміж Кітаем і Еўропай. Ён прадугледжвае транзітны шлях для тавараў, тым ліку і праз Беларусь. У 2016 годзе Лукашенко
марыў. Здесь средоточие, здесь перекресток всех этих путей. Отсюда товары могут поставляться, произведенные здесь, могут реализовываться как на юг, так на север, на запад, на восток. За 5 гадоў ад той заявы сур'ёзных зрухаў у гэтым кірунку не адбылося. Улетку 2021 года Лукашенко канстатаваў на паседжанні Еўразійскага эканамічнага саюзу: «Мы вельмі павольна рухаемся, трэба акрэсліць канкрэтныя праекты». Але зрухаў не адбылося. Потихоньку по-китайски. Беларусь стала не цэнтрам вялікага лагістычнага потоку, а проста ягонай часткай. Санкцыі, якія справакаваў Лукашенко пасля 2020 году, а пасля дапамоги Расіі ў нападзе на Украіну, і новыя санкцыі зрабілі Беларусь рызыкоўнай для китайских инвесторов. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Напрыканцы 2022 года Китай запусціў грузавы маршрут у абыход Беларусі. З кітайскага гораду Сіань тавары пайшлі ў Санкт-Петербург, а далей па моры ў Нямецчыну. Тавары з Китая ідуць праз Беларусь і далей, але альтэрнатыўны марскі шлях для кітайцаў таннейшы. Міграцыйны крызіс, які справакавалі Путін і Лукашенко на мяжы з Польшчай, кантрабанда, расійскія дроны вымушалі палякаў зачыняць мяжу. А гэта падрывае давер да паслуг. Лукашенко нядаўна хваліўся, што Кітай цяпер другі па велічыні гандлёвы партнер Беларусі. Гэта праўда. Але беларускі экспарт туды склаў усяго 1 мільярд 700 мільёнаў даляраў, а экспарт Китая ў Беларусь 6 мільярдаў 500 мільёнаў даляраў. Фактычна, кітайскі імпарт замясціў на беларускім рынку еўрапейскі. Перлінай праекту «Адзін пояс, адзін шлях» меўся стаць індустрыяльны парк «Вялікі камень». Яму ўжо 10 гадоў. Пра вынік хай скажа сам Лукашенко. Результаты очень хорошие. До цели нам еще идти и идти, но идем в нужном направлении и идем правильно. Выдаткі на стварэнне беларуска-кітайскага індустрыяльнага парку пакуль не акупіліся. Усяго ў гэты праект укладзена больш за 800 мільёнаў даляраў. Вялікі камень, канечне, развіваецца, расце, але зусім не так, як чакалася. Адна лічба для параўнання. Экспарт за межы Беларусі з гэтага парку ў 2022 годзе склаў 94 мільёны даляраў, а ў парку высокіх тэхналогій 2 мільярды 700 мільёнаў даляраў, або ў 28 разоў больш. І гэта нягледзячы на крызіс IT-сферы ў Беларусі і масавы ад'езд спецыялістаў. І вось такое стаўленне. А создают мыльные пузыри, IT-компании, которые производят пустоту, программное обеспечение. Ну добра, возьмем цэмент, яго можна намацаць прасцей, чым IT. У 2019 годзе урад выдзеліў цэментавым заводам 900 мільёнаў даляраў субсідый. З гэтага ж года ўрад аплачвае заводам працэнты па банкаўскіх крэдытах. Шансаў вярнуць гэтыя даўгі у цэментных заводаў няма, піша праект «План Б», бо там суцэльныя страты. Вось дадзеныя за 2024 год. Страты крычаў цэмент шыферу выраслі ў 4 разы і склалі 120 мільёнаў рублёў. Страты Краснасельск будматэрыялу выраслі ўдвая да 55 мільёнаў рублёў. На гэтым фоне беларускаму цэментнаму заводу нават ёсць чым пахваліцца. Яго страты скараціліся на 16%, але ўсё роўна засталіся стратамі. І гэта пры тым, што загрузка гэтых заводаў на амаль 100%, а экспорт іх расце, але яны ўсё роўна стратныя. А тут у нас провалы приличные. Так Лукашенко падсумоўваў вынікі цэментавай галіны 6 год таму. А літаральна дзень таму ён ізноў сабраў у сваім палацы нараду, на якой ізноў вырашаў, як ратаваць цэментавую галіну. Правительством внесен проект указа о реструктуризации задолженности организации цементной отрасли. Інакш кажучы, цэментавыя заводы не могуць плаціць па пазыках і просяць змяніць правілы, каб не збанкрутаваць. Што толькі дзяржава не робіць, каб паказаць бурную дзейнасць. Стварае холдынгі, аб'ядноўвае прадпрыемствы, садзіць карупцыянераў, а эфект мізэрны. Гэта тая самая ўлада, якая не мае ніякая пазіцыя, якая б ёй замінала. Больш за 30 год. Усё ў адным кулаку. Які бегае, крычыць, мітусіцца, але імітацыя ў межах неэфектыўнай сістэмы проста па вызначэнні не можа даць эфекту.